Текля йшла по дорозі, обопираючися на кій, ледь переступаючи зболелими натруженими ногами. На пагорку збоч ад дороги бялеў каменны абеліск з зоркай наверсе. Звычайны вайсковы помнік тым, хто не дайшоў да Берліна. Хістаючыся ад горкіх парачуванняў, Текля сышла з дарогі і звярнула да помніка. Ён быў дагледжаны, падпраўлены, нядаўна пабелены гэты журботны напамінак вайны. На адным баку абеліска чарнела дошчачка са спіскам пахаваных байцоў. У роспачы старая упілася ў гэтыя радкі жалобных слоў. Не, яго не было. Лейтенант Аверьянаў, гвардыі старшына Кузнецоў, радавыя Бондараў, Піліпенка, Чарных і іншыя. Але хто ж гэтыя іншыя? Чаму не напісаны іхнія імёны? А можа, і ён тут у ліку гэтых невядомых іншых? Яна ўжо не магла ісці адгэтуль. Учапілася рукамі ў халодныя штакеціны, і з глыбіні яе грудзей вырвалася страшэннае пытанне. Сыночак мой, дзе ж ты? Доўга яшчэ ляцела на ветры тое яе запытанне, і нема крычала матчына сэрца ад нясцерпнай раны вайны.